Христос уваскрос, айцец Андрэй. Сапраўды ўваскрос. Ёсць рэчы важныя ў нашым жыцці, а ёсць і важнейшыя. І, напэўна, адным з важнейшых святаў у хрысціянскай традыцыі гэта Вялікдзень. І сёння з нагоды Вялікадня мы паразмаўляем з праваслаўным святаром і выкладчыкам айцом Андрэем Кузьмою. Прывітанне, айцец Андрэй. Вітайце. Ойче Андрэю, што самае важнае і самае істотнае у таямніцы ўваскрасення? Пра што мы заўсёды павінны памятаць падчас Вялікадня? Пра ўваскрэсенне Христова. Гэта ёсць цэнтр нашага жыцця, гэта таксама ёсць цэнтр нашага духоўнай службы, можна сказаць. Вы, здаецца, сказалі вельмі важнае пытанне, што з'яўляецца істотаю сённяшняга святкавання. Таму што Вялікдзень, то есть ўваскрэсенне Христово, яно не было бачано праз нікога. Калі жанчыны прыйшлі у гроб Христов, яны спаткалі пусты гроб. Значит, самого акту воскресения мы не бачили. И у нас икона, которая представляет воскресение Христова, это есть жанчыны у гроба Христова, где он пусты. А вось і ў сённяшнім свеце для человека вельмі трудно зразумець у воскресение. Что есть такое воскресение? Але калі мы глядзім у Святое Писание, там есть выразно сказано про воскресение Христова, и хоть у сённяшних мерах человеческого разумения это не месяца, то мы верим, что это есть сапраўды Христово воскресение. И вот у православной традиции это выражение, которое мы сегодня привитали, что Христос воскрес, и оно является выражением так само нашей веры. А адказ, ён з'яўляецца пацвярджэннем тое ж веры. Але самае воскресенне папярэджана многімі другімі здарэннямі. Гэта спасительныя здарэння, которые папераджаюць у воскресенне Христова. Натуральны спосаб. Гэта ёсць жыццё Христа зямное. Але трэба было б сказаць, што яно яшчэ вяртаецца да воскресення Лазара. У сераду, которая папярэджуе страсную недзелю, страсную седміцу, тыдзень, правда, мы чытаем у Евангелии пра смерць Лазара, приятеля Христа. І вось оно доходзіць да воскресення Лазара у суботу. Субота з'яўляецца тым моментом, который показывае, што Христос ёсць уладны зрабіць з жыццём чалавека ўсё. І тут доходзіць да воскресення яго Лазара. Недзеля гэта ёсць уваход Гасподзін у Иерусалим, яго вітаюць, яго махаюць да яго вербачкамі, мы вяхаем вербачкамі. Гэта вось мы таксама з'яўляемся ў нашых царквах, у нас в наших службах не толькі абсерватарамі таго здарэння, але мы з'яўляемся, мы участвуем у гэтым здарэнні. І вось это вялікі тыдзень, который наступае пасля увахода Гасподня ў Иерусалим, ён так у царкоўным значэнні ён вельмі важны. Першыя 3 дні, панядзелак, аўторак і серада, тут такая адбываецца службы, літургія, яна называецца папярэджана асвячаных дароў. А чаму такая назва? Гэта значыцца, што дары ўжо былі заранёў асвячаныя, не асвячаюць цяпер. Не асвячаюцца цяпер, гэта дні постныя, гэта дні строгага посту, і літургія таксама вызначае дні посту. І гэтыя панядзелак, аўторак і серада, это вось яны падкрэсліваецца іх значэнне постнае, але уже не так, як у Вялікам посту чыталі Святое Пісанне Старога Запавету, тут чытаецца уже Евангелие. Чацвер гэта уже вельмі важны дзень, это дзень, который, калі была основана Эўхарыстія, то есть дзень тайнай вечары, калі Христос за сваімі вучнямі сказаў ім: бярыце, ешце, то есть маё цела, то моя кроў. Сённяшняя кожная літургія, яна ёсць паўтарэнне той же самай вечары, который Христос установил. У четверг вечером, это есть уже утренняя пятница, мы читаем 12 Евангелиев. Евангелиев страстных, то есть, значит, которые рассказывают про терпение Христа, его выдадзенне праз Юду, его арыштаванне, суд над ім і укрыжаванне. Вялікая пятніца гэта дзень Вялікага поста, строгага поста. Тут выраженнем гэтага з'яўляецца то, што нема літургіі, але ўжо субота уже вялікая тыдня, гэта уже ёсць такі даволі вялікі намёк
на тое, што Христос уваскрос. Таму што ў часе службы ў суботу раніцай перааблачаецца царква, святары таксама мяняюць свае аблачэнні ўжо на светлыя. І гэта вось чтец, который будзе чытаць апостала, ён як бы правазглашае, што уваскрэсні суддзя зямлі. І гэта ёсць уже як бы сказанне, што Христос уваскрос. Мы пра яго яшчэ не знаем, але знаюць пра яго анёлы. І уже ў таком духовном значенні як бы мы ўваходзім у час святкавання Уваскрэсення Христова. У апошнія годы наша царква у Польшчы атрымувала святы агонь. З Иерусалима, так? Из Иерусалима, который у цудоўны способ заходзіць у суботу раніцай, і патрыарх Иерусалимскі прынимае гэты агонь, і потом многие делегации церкву атрымуюць гэты агонь, і уже некалькі уже лет наша церква таксама прыводзіць святы агонь, і гэта ёсць як бы свядоцтва у Воскресення Христова, хоць і без этого, калі гэтага агня мы не атрымуем, таксама гэта ёсць свядоцтва. І люди перадаюць адно аднаму ў царкве гэты агонь, так? І заносяць тады дадому, так? І дзеляцца са сваімі вельмі часта. Ойче Андрэю, а як чалавеку настроіцца вось сапраўды на адчуванне радасці, надзеі, калі вось побач дзеецца шмат несправядлівасці часам? Доўга тут хадзіць не трэба, можам тут і згадаць і вайну, якая зусім недалёка ад нас, і нейкія несправядлівыя пераследы, арышты людзей. Як вось, можа, ёсць нейкія падказкі, як жа ж наблізіцца да гэтай радасці? Што можа быць такім апірышчам падчас свята? Што трэба вось разумець, можа, ведаць? Што трэба рабіць, каб адчуваць радасць Божую? Перш за ўсё, трэба з'яднацца у цярпенні з Христом. Калі мы перажываем... Каб нашыя пакуты таксама мелі сэнс. Так. Калі мы перажываем вось пакуты, калі мы глядзім на христовыя мучэння, мы бачым, што гэта ёсць у жыцці такая рэч, як бы сказаць, бывае. Так? І тут такая, і яго несправядліва асуджалі, і мы ведаем, што ў гісторыі многіх людзей несправядліва асуджалі. Таксама і мы ведаем, і сённяшнім часе таксама многа людзей несправядліва асуджаюць. Але калі мы перажываем гэты, як бы адносімся ў духовным значэнні да перажывання цярпення Христа, да яго мукаў, правда, і мы як бы адносім гэта да сябе, гэта чалавек прымае ў другі спосаб. Калі ён глядзіць на Христа і калі дзівіцца на справядлівасць у гэтым свеце, чалавеку лягчэй прынимаць несправядлівасць, которая бывае сярод нас, сярод людзей. І вось я думаю, што гэта, гледзячы на цярпенне Христа, гледзячы на духовнае значэнне яго пакутавання, чалавек як бы адносіць да сябе, і яму лягчэй жыць, калі ён цярпіць. Гэта не толькі несправядлівасць, которая ад другого чалавека мы цярпім, але бывае таксама несправядлівасць і цярпенне, калі чалавек хварэе, правда, калі здараецца нешчаслівае здарэнне бывае. Гэта ёсць такое нешчасце. У такіх умовах вось заўсёды добра ёсць звяртацца да Христа, который для нас з'яўляецца фундаментам гэтага і цярпення, але мы ведаем таксама, што ў яго цярпенні ёсць і воскресенне. Ойче Андрэю, а што часам рабіць нам, людзям, калі мы ў нашай нейкай супольнасці, не ведаю, у сям'і, на працы, альбо нават у царкве мы бачым, што нашыя паплечнікі, ці можа тыя, хто нават павінен быць нейкім маральным арыенцірам, чыніць несправядлівыя рэчы, апраўдваюць вайну, да прыкладу, ці захвочваюць іншых, неяк пад'юджваюць іншых да гэтай самай вайны. Што нам рабіць у такой сітуацыі? Гэта ёсць рэч ненармальная, калі чалавек пад'юджвае да вайны. Гэта перш за ўсё, гэта трэба сказаць. Чалавек царкоўны павінен заўсёды глядзець як бы і шукаць аб'яднання і міру з другім чалавекам. І вось гэта ёсць як бы фундамент нашого функцыянавання. Але калі бывае такія здарэнні, я думаю, што кожны чалавек мае свой розум. Сённяшні чалавек ведае, дзе ёсць добро, дзе ёсць недобро. Мы спатыкаемся з многім такімі рэчамі ў нашым жыцці. Мы спатыкаемся і ў духовным жыцці. Чалавек духовны павінен адшукоўваць
заўсёды ў жыцці духоўнае. І калі ён адшукае, тады у яго ёсць якби са сваёй інтуіцыяй, з духоўным жыццём дарога, которая вядзе да праўды. А у нас якби той праўдаю галоўнаю з'яўляецца заўсёды Христос і то слова, которые ён нам прынёс. То есть между собой мейце пакой, мейце мір. Ойче Андрэю, але вельмі цікава мне яшчэ, як у польскай царкве жыве беларуская мова. Шмат яе выкарыстоўваюць у Польшчы ў праваслаўнай царкве. Хто яе выкарыстоўвае? Ці друкуюцца выданні па-беларуску? Ці адбываецца евангелізацыя па-беларуску? Як вы самі ацэньваеце стан беларушчыны у польскай праваслаўнай царкве? Мне здаецца, што мы якби знаходзімся ў таком працэсе паранізацыі. То есть перахода, можа, ўсё больш і больш мы пераходзім на польскую мову. А раней было больш беларускага? Так, раней было больш беларускага у дому, у царкве, у школе, яго была беларуская мова была якби жывая. Не заўсёды гэта была мова такая літарацкая, гэта была мова наша лакальны дыялект, правда? Падляша перадусім. Падляша, так, перадусім падляша. Але цяпер уже якби гэты і тэлевізія, і радыё, гэта прычыняе да того школа, што мы якби вывучваем больш польскую мову. Я, калі гляджу на сябе, калі ішоў у школу, я польскай мовы не ведаў. І першая моя якби такое дасвядчэнне з польскай мовай, гэта было ў школе. Мы ў школе гаварылі на беларускай мове між сабою, з вучителем гаварылі на польскай мове, а якраз у нас быў такі чалавек, который ён быў з заходняй Польшчы, але ніколі ён ніякага, скажем, нічого не сказаў, што вы не так гаворыце. Я заўсёды прыхільна гаварыў, але, правда, сёння моя першая мова літарацкая, гэта мова польская. Гэта вынік школы, гэта вынік навукі, радіо, газет, але беларуская мова все-таки присутняя есть у нашем житті. Правда, немного, але выдается на беларускай мове література, перш за ўсё светская, царкоўная менш. У царкве мы немного выкарыстоўваем беларускую мову. Але ёсць богаслужэнні праваслаўныя па-беларуску. Напрыклад, у Варшаве. Так, у Варшаве ёсць богаслужэнне на беларускай мове, але яна якби стала служыцца перш за ўсё з актыўнасці прыезджых беларусаў. Гэта вельмі прыемныя людзі, которые прыехалі, которые асведамлены ў таком царкоўным жыцці праваслаўным і которые з'яўляюцца беларускімі патрыётамі. Ага. І шчырыя праваслаўныя вернікі, і шчырыя патрыёты беларускія таксама. Але яны з'явіліся толькі пасля 20-го года, так? Пасля 20-го года з'явіліся, але я бачу таксама, што на этой службы, которые бываюцца раз у месяц у Варшаве, прыходзяць і падляшы. То есть жыхары з Падляша, которые прыехалі ў Варшаву з якоїсь там прычыны, таксама прыходзяць і далучаюцца. Але перш за ўсё гэта ёсць людзі, которые пераехалі з Беларусі, которые царкоўныя людзі, і которые якби, для них важная беларуская мова ў богаслужэнні, але ў такім штодзённым жыцці таксама з'яўляецца важным. І ёсць маладыя людзі, вельмі прыемна, калі размаўляюць на беларускай мове, і ёсць некая таком уже у возрасце, которые на беларускай мове размаўляюць. І заўсёды у нас пасля літургіі бывае кава альбо арбата, і мы там таксама спаткаемся. Цікавыя бываюць вельмі даклады. Ёсць людзі, беларусы, которые жывуць у Польшчы, которые могуць чого много сказаць, і так у нас там таксама і гэта расказваюць. Ойче Андрэю, можа пару слоў яшчэ віншавання для нашых гледачоў з нагоды свята. Сапраўды ўваскрос. Няхай Гасподзь памагае ўсім, уваскрэсшы Христос. Ён ёсць нашай сілай, ён нашай надзеяй з'яўляецца. Мы шукаем много разных таких моментаў, каб нам у жыцці памаглі, але калі мы звяртаемся да уваскрэсшага Христа, ён заўсёды з'яўляецца з нашым надзеяй нашай і нашым жыццём. Христос уваскрос. Сапраўды уваскрос. Дзякуй вам вялікі. То я пайду святкаваць тады ўжо. Тут свянцонку ўжо гэты падрыхтаваў. Добра. То можна ўжо спакойна. Святкуйце. Са святам.